Пачаліся масавыя пратэсты ў Беларусі, якія ўвайшлі ў беларускую гісторыю як адзін з важных эпізодаў гістарычнага развіцця краіны. У гэты крытычны момант, калі Лукашэнкам паўстала пытанне, кім пайсці на кампраміс, з кім падзяліцца ўладай, з беларускім народам, які патрабаваў гэтага, які хацеў стаць суб'ектам палітыкі, ці з Расіяй, а Лукашенко выбраў Расію. Тады 6 гадоў таму Лукашенку цікавіла толькі адно пытанне – утрымання ўлады. І дзеля гэтага ён гатоў быў ісці з кім заўгодна на некую угоду, толькі не з пратэстоўцамі. Прежде всего хочу вас поблагодарить. Это естественно, все это прекрасно понимают. Поблагодарить не за то, что мы исполняем договоры, это естественно. Вы поступили очень порядочно, по-человечески. Поэтому лично вас благодарю и всех россиян, кто был причастен к тому, чтобы поддержать нас в это поствыборное время. Россия выкарыстала напоўніцу гэтую сітуацыю і прывязала Лукашэнку к расійскай калясніцы настолькі моцна, што і цяпер ён не можа адтуль з гэтай пасткі неяк вылузацца. І гэтая праблема ўжо не толькі Беларусі як дзяржавы, беларускага грамадства, гэта праблема ўжо і асабіста і Лукашэнкі. Для яго гэтая сітуацыя некамфортная, але неяк з яе выйсці даволі цяжка, хоць і робіць апошнім часам некія такія робкія крокі на шляху дыстанцыявання ад Расіі.